Мінск 100 гадоў таму. Памешчыкі. У Мінску існаваў такі сацыяльны пласт, які ўвогуле быў не надта характэрны для горада. Як ужо вядома, у Беларусі у адпаведнасці з законам 1865 года за ўдзел у нядаўнім паўстанні памешчыкі пазбавіліся магчымасці павялічваць зямельную ўласнасць у сельскай мясцовасці. Таму яны кінуліся купляць зямлю ў гарадах. Акрамя таго, Мінск шпарка раздаваўся ў шыркі, і ў гарадскую мяжу траплялі землі вакольных маёнткаў. Памешчыкі былі вельмі зацікаўлены ў гэтым, бо невялікія пляцы, якія яны здавалі арандатарам пад забудову, прыносілі значныя прыбыткі. Шмат землеўладальнікаў мелі свае сядзібы ў горадзе і жылі то ў Мінску, то ва ўласных маёнтках. Прадпрымальныя аграрыі Мінскай губерні не маглі абысціся без горада. Мінскае сельскагаспадарчае таварыства з'яўлялася для іх своеасаблівым клубам, дзе яны вучыліся гаспадарыць па-новаму, а сам горад служыў дзелавым цэнтрам. Памешчык Ваньковіч, чые продкі і сваякі вядомыя культурныя дзеячы, быў акцыянерам крухмальна-патачнага завода «Сокал» і адначасова уладальнікам усёй Камароўкі. У 1902 годзе 173 з 220 дзесяцін ён здаваў у арэнду падсядзібныя пляцы 700 гараджанам, атрымліваючы штогод за зямлю да 14 000 рублёў. З 1897 па 1906 год цана арэнды на землях Ваньковіча павялічылася ў 5 разоў. Каля 300 арандатараў наважыліся выкупіць пляцы з пераводам даўгоў мінскаму пазыковаму таварыству. У выніку камароўскі павук нажыў 250 000 рублёў, а астатніх, менш заможных арандатараў, ён прымусіў падоўжыць кантракт на вельмі спрыялых для сябе ўмовах. За Камароўкай знаходзіўся маляўнічы сасновы лес, які таксама належаў Ваньковічу. Там любілі адпачываць гараджане. Але ў 1898 годзе памешчык загадаў высечы частку лесу якраз побач з Мінскам. Больш аддаленыя дзялянкі захаваліся. Там, у Камароўскім лесе, у 1906 годзе размяшчалася эсэраўская база падрыхтоўкі тэрарыстаў. Зараз гэта парк імя чалюскінцаў. На гэтай базе дэталёва рыхтаваліся адзін з замахаў на Пятра Сталыпіна на яго дачы, забойства Екацерынаслаўскага губернатара Жаўтаноўскага і аграбленне казначейства на ліхтарным завулку ў Пецярбургу. Практычна ўся тэрыторыя 4-й паліцэйскай часткі Мінска складалася з былых памешчыцкіх маёнткаў, землі якіх здаваліся ў арэнду пад забудову. Так, землеўласніца Кісялёўская у 1890-е гады раздзяліла паміж арандатарамі 340 дзесяцін. Сям'і Немаршанскіх належала ўрочышча Добрыя мыслі. Тут яны засялілі арандатарамі цэлыя вуліцы, не лічачыся ні з гарадской управай, ні з планам забудовы горада. Памешчыкі лапушанскія, што валодалі фальваркам Пярыкаль у 3-й паліцэйскай частцы за Пярэспінскім мастом, здавалі землю ў арэнду пераважна пад агароды. Упраўляючы Лібава-Роменскай чыгункі інжынер Ададураў з'яўляўся уласнікам маёнтка Сляпянка, частка якога ўваходзіла ў гарадскую мяжу. У 1896 годзе гэты маёнтак купіў Хітроў. Памешчыку Чарноўскаму належаў маёнтак Пятроўшчына і шматлікія пляцы ў 4-й паліцэйскай частцы Мінска. Праўда, ён не вылучаўся прадпрымальнасцю і жыў за кошт продажу зямельных пляцаў пад забудову. Чарноцкія былі адукаванымі і дэмакратычнымі людзьмі. Невыпадкова, што яны сябравалі з жонкай вядомага літоўскага мастака і кампазітара Чурлёніса Соф'яй Кімантайне. Часам яна наведвала Пятроўшчыну, дзе, дарэчы, і нарадзіла для Чурлёніса першую і адзіную дачку Дануты. Шырокай вядомасцю ў горадзе карыстаўся Любанскі, буйны землеўладальнік і гаспадар вінакураннага завода. У 5-й паліцэйскай частцы ён валодаў фальваркам Весялоўка і прыгарадным маёнткам Лошыца, адкуль 145 дзесяцін у 1899 годзе трапілі ў склад 4-й паліцэйскай часткі Мінска.
Любанскі меў надта вясёлы нораў і зайздросны тэмперамент. Чырванашчокага памешчыка з пышнымі вусамі можна было бачыць на скачках, вучэннях тутэйшай пажарнай каманды і на гарадскім велатрэку. Ён лічыўся лібералам, узначальваў таварыства мінскіх веласіпедыстаў, лазіў летам у Лошыцы відовішныя спектаклі. Акрамя таго, ён аказваў матэрыяльную падтрымку эсэрам, што рыхтавалі замах на Курлова. Любанскі выбіраўся ў гарадскую і дзяржаўную думу першага склікання. Як старшыня камітэта ў мінскай лясной біржы ў лютым 1906 года балаціраваўся ў дзяржаўны савет, аднак без поспехаў. Актыўным грамадскім дзеячам у горадзе быў уладальнік вялікага маёнтка Стары Ракаў, чале з праўленнем мінскага камерцыйнага банка князь Друцкі-Любязкі. Правы перыядычны друк выказваўся аб ім наступным чынам. Заўжды і скрозь ездзіць як дэпутат і хадатайнік па польскіх справах і без канца гавораць гарачыя, але нязграбныя прамовы. У розныя гады гарадское ўпраўленне Мінска узначальвалі памешчыкі Райкевіч і Валовіч. Першаму належаў буйны маёнтак Калючы ў Бабруйскім павеце, дамы і землі ў Мінску. У свой час ён з'яўляўся дырэктарам таварыства вінакураных заводчыкаў Мінскай губерні, упаўнаважаным праўлення Адзоўскага камерцыйнага банка і дырэктарам мінскага гарадскога пазыковага таварыства. Валовіч паходзіў са старадаўняга беларускага шляхецкага роду і валодаў буйным маёнткам Сціж у Браслаўскім павеце. Да выбрання гарадскім галавой служыў прысяжным павераным пры мінскім акруговым судзе. У якасці камісара сельскагаспадарчай выстаўкі, што адбылася ў 1901 годзе ў Мінску, паказаў сябе энергічным адміністратарам. Падобнай рашучасці чакаў ад Валовіча губернатар Курлоў і ў 1905 годзе. Ды гарадскі галава аднёсся да ахвяр расстрэлу спагадліва, што каштавала яму пасады. Калі вам адгукаецца тое, што мы робім, і вы хочаце бачыць больш такога кантэнту, калі ласка, падтрымайце нас. Гэта можна зрабіць праз платную падпіску на Patreon ці разовым донатам на Buy Me a Coffee. Спасылкі будуць у апісанні. Ваша падтрымка – гэта нашае натхненне і магчымасць ствараць больш якасны кантэнт, прысвечаны Беларусі.